вы послухаете трудную мову, жаўруковаю песней звініць, колькі фарбаў, адценняў у слове, як пявуча льецца гучыць, васількамі, рамонкамі шэпча ў квяцістых раздольных лугах, гулкім рэхам гамоніць у зарэччы, салавіны трэлі ў галях. То шчымліва журботна галосіць, то вясёлкай над борам плыве, то госці ласкава запросіць, то гасцінна беседу вядзе. Хай жа іскрыцца сонцам вясеннім, спелым коласам нівы шуміць, у карагодзе кружыць весельем. Веру, мова моя будзе жыць, мілагучная і ласкавая, не згубілася ў цемры вякоў. Мой святы пасаг, моя спадчына, мова родная, мова